такі народ, які мае занадта супярэчлівасць у сваёй гісторыі, у нейкіх сваіх стасунках, нават унутры гэтай суполкі. Гэта такі народ, якому вельмі складана вызначыцца, як не ісці адзін супраць другога і як ўжо дайсці да таго, каб дамовіцца да нейкага паразумення. На мою думку, гэта вось якраз тое, што ёсць беларусы. Гэта вельмі правакацыйнае пытанне. Мая Беларусь – гэта краіна адукаваных людзей, якія нарэшце дамовіліся паміж сабой пра тое, якім чынам ім ісці далей і як паменш спрачацца. У тым, што ёсць зараз, мне падаецца, ёсць вялікі патэнцыял для таго, каб прыйсці да гэтага ідэальнага вобразу. Прынамсі, я намагаюся бачыць гэтыя рысы, і мне падаецца, калі мы будзем бачыць іх часцей, то мы хутчэй здолеем дасягнуць той ідэальнай Беларусі. Я прыйшла да беларускай мовы вельмі такім крывым шляхам. Усё ж такі такой пяшчоты да беларускай мовы не было, і, магчыма, гэта было праз праграму па беларускай літаратуры, таму што так атрымлівалася, што мы чыталі толькі пра тых, хто ўвесь час памірае, нечым хварэе і ўсё роўна напрыканцы памірае. Я ў беларускую мову прыйшла праз захапленне гісторыяй, і ў гэтым сэнсе, на маю думку, важна, каб беларуская мова сапраўды не мела тых маркёраў стэрэатыпных, якія мы часам сустракаем у штодзённасці. Гэта тое, што беларуская мова – гэта мова вясковая, гэта мова такая простая. Мне б хацелася, наадварот, бачыць беларускую мову мовай культуры, і прытым не артефактнай культуры, не чагосьці такога закансервіраванага, так? А чагосьці жывога, чагосьці такога рухавага. І я спадзяюся, што калі такое будзе стаўленне да беларускай мовы, то яна будзе больш хутка развівацца сама і развіваць тых, хто на ёй размаўляе.